Віват ліцей! Щиро вітаємо усіх на опошнім звонку 2024 года. Богдан, а тобі не здається, що у гэтай залі когось не хапає? Так, Катя, здається, і хапає тих, хто 2 годы наповняв теплынёй наш ліцей. Тих, хто допомагав і виховував нашу паралель. Самые щирые и отказные. Таленавітыя і крэатыўныя. Спортивные и творчие. Наши лепшие лицейские батьки. Выпускники лицея ПТУ 2024 года! Сустракайце 11-й філалагічны клас і класнага кіраўніка Бальцук Ірыну Владимировну. Александра Авдеева, Анастасия Баранова, Артем Васильев, Марина Дворовская, Анастасия Горошевич, Юлия Григорьевич, Анна Зенченко, Антон Егорович, Дарья Пулаская, Анастасия Ковальчук, Сергей Петрович, Дарья Михей, Мария Панькова, Капиталина Патрицкая, Виктория Попова, Катерина Сидорова, Светлана Тарасевич, Мария Трусевич, Александра Шиян, Зарина Шадрицкая, Злата Ягивши. Сустракайте 11-й исторический класс и Сосункевич Кэля Леонидовну, Захар Абдусалапов, Иван Ворошилов, Мария Гукеева, Максим Заводов, Мария Козин, Владислав Ков, Софья Миловатова, Сергей Лисицын, Дарья Ляп, Виктория Левская, Маня Мороз, Максим Русак, Анастасия Савельева, Алексей Сабуров, Илья Сидоров, Кирилл Фролов, Станислава Капитонова, Михаил Федейко, Мария Черная, Александр Шабан, Владислав Жигатун и Ульяна Шчастная. Сустракайте 11-й гуманітарний клас і класного керівника Кириленко Віталія Вікторовича. Марія Авдонина, Марія Андреєва, Ксенія Альбіна, Александра Вацький, Софія Жикович, Андрій Кузьманевич, Олеся Костя, Елизавета Кузінова, Слава Кужелєва, Катерина Лобанова, Валерія Мельникова, Катерина Николаенко, Дарья Редькова, Амалия Стреловская, Дарья Сорокина, Николай Крупский, Мария Царова, Арсений Шуша, Илья Ладонов. Сустракайте 11-й лінгвістичний клас і класного керівника Дуркову Ольгу Михайловну. Анастасия Абрашевич, Аделина Адережик, Дарья Беркова, Дарья Бойкова, Юлия Ворошилка, Виктория Лайкона, Алина Губиш, Марина Давыдова, Мора Михайлович, Анастасия Кибулаева, Ганна Климова, Александра Ордин, Анастасия Костерова, Вероника Краснобаева, Софья Романенко, Мария Садовская, Сергей Скороходова, Мария Тимошова, Юлия Трицакова, Ульяна Цветкова, Доминика Шумская, Анна Янович. Вероника Шила и Елизавета Ледянушкина. Сустракайте 11-й біологічний другий клас і класного керівника Мудрак Наталью Алексеевну. Злата Бабенко, Владислав Кузалевич, Анастасия Донатка, Анастасия Бойко, Валерия Ефремова, Софья Ивонинская, Ганна Климович, Ростислав Бухаркевич, Александра Кунта, Мария Липай, Владислав
Яна Шенкевич, Артем Ярута, Константин Ясиневта. Сустракайте 11-й хімічний клас. І класна керівника Юрія Юрійовича. Ірина Милович, Євгенія Андрій, Яна Шук, Іван Бразовський, Надія Крисук, Олег Жулік, Камил Дядьков, Олена Дядьков, Сергій Сінкевич, Олександр Кузьмінський, Сергій Іван, Ленчик Олександр, Андрій Шевченко, Іван Макарьов, Юліана Нікашевич, Олег Володимир, Євген Бранчик, Владимир Кривенков, Соня Царевич, Максим Шалик, Лев Пономарев і Єгор Шустов. Зустрічайте 11-й інформатико-математичний клас. Уважаемся. Сустракайте 11-й экономичный класс. И класс Владимир Катерина Владимировна, Сергей Баратов, Илана Гудай, Олег Руденов, Петр Гайдук, Мария Кольченко, Алина Жилюк, Юлия Куралей, Алина Зарек, Дарья Говоренко, Петр Кот, Александр Кравцов, Елизавета Крауч, Мария Кузнецова, Александра Кубракова, Александр Яшевич, Олеся Малаев, Анастасия Елисеевич, Василий Сасанин, Юлиана Фролова, Полина Царова, Иван Юшко, Сергей Ярорович, Маргарита Ямалкевич. Зустрічайте 11-й інформатико-математичний клас. І клас керівника Мороз Анастасію Ніколаївну. Артем Абрамчик, Нікіта Абрамчик, Ярослав Андреєва, Павел Іванов, Іван Доброльов, Артем Леонідчук, Роман Круліс, Давид Кортній, Михайло Михайловна, Іван Красів, Олександр Молотов, Артемій Галарін, Владислав Павловський, Кароліна Сащенко, Олександр Захарчук, Єгор Станкевич, Максим Сосоєв, Ілля Бондарчук, Єгор Картевич, Андрій Шорохайлов, Ярослав Шелест, Єгор Ющенка. Физический класс и классовая техника Колодежева Оксана Ивановна, Иосиф Гончаров, Егор Фрост, Тимур Завадский, Василий Козлов, Александр Кошин, Владислав Кузьман, Георгий Курачков, Сергей Гурик, Сергей Кушнаров, Алексей Лантин, Сергей Лопатинский, Алексей Яковлевич, Кирилл Ненький, Тимофей Онищук, Михаил Орлов, Дмитрий Бродькин, Арсений Кончевский, Роман Хаклов, Алексей Шешиков, Роман Швык и Ил Мараковский. Зустрічайте 11-й математичний клас. І клас керівника Каранкевич Наталію Геннадіївну. Арсеній Галошко, Юрій Марков, Марія Рашкімова, Павел Іван, Данила Кінцевич, Зміїн Ким, Борис Шурков, Максим Каміна, Лев Кожаневський, Антон Фотов, Тимофей Петрович, Павел Іван, Даниил Максак, Антон Романович, Марина Махмаш, Ксения Морозова, Дана Морозова, Каролина Павловська, Алина Сахарук, Олег Сиота, Владимир Шабан, Евгений Шишков. Сустраняется 11-й физический класс и классовая техника Ольга Олеговна, Егор Макашевич, Павел Куткин, Константин Мужков, Петр Олег, Никита Тихон, Александр Кросс, Анатолий Кош, Илона Завадская, Илья Иванов, Игорь Гнатенко, Максим Казак, Александр Мирошенко, Ксения Костик, Артем Красовский, Артем Левков, Александр Мишенко, Арсений Макулик, Тимур Кизовец, Максим Рожков, Юлия Резин, Иван Паланский и Андрей Ходьков. Ой, Апошні звонок – гэта свята, з якім прыходзіць сталенне і даросласць. Але усім нам часам хочацца вярнуцца ў дзяцінства.
А наш ліцей – унікальне місце, де ліцеїсти можуть адчуць сябе дараслейшымі, а настаўнікі зноў стаць дзецьмі. Усё гэта дзякуючы ліцейскаму духу. Сёння ў зале прысутнічаюць людзі, якія многія гады ахоўвалі і ахоўваюць ліцейскі дух. Нашы настаўнікі, дырэктара, напрыклад, трэці дырэктар ліцея БДУ Тацяна Александровна Калевіч. Таму, калі як і зараз нам усім трэба ушанаваць ліцейскі дух і сказаць «Віват ліцей!» Калі дзесяцікласнікі упершыню прыходзяць у ліцэй, то спачатку іх неафіцыйна называюць харапузамі. А іх першы крок у ліцэй пачынаецца з мерапрыемства «Салют карапузы». Мы больш чым упэўнены ў тым, што кожны выпускнік сёння хацеў бы узгадаць той самы свой першы салют. Але ужо приходить певний час.
дзень, калі на ліцеїстаў, як на нейкіцу глядзеў. Але было так добра, хутка тут знікае страх, калі бачыш святло ў вачах тваіх новых сяброў. Таму мы ўсё ж ідём далей, свяціць, свяціць яшчэ і не зламаем нас нішто. Выхад адзін, старацца думаць, не гуляць, калі патрэбна апускаць заглядныя гады, усім мы кажам дзякуй. Яшчэ патрэбна перажыць, убачыць, скаці, адпусціць. Але у нас ёсць дом, сонечны лепшы раем тут сяброў. Сонечны лепшы нас чакае, сонечны новы лепшы дзень. Сяброў, сяброў, і нам зняць кутра. Наступны летні дзень, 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 наступны летні, наступны летні дзень. Наступный летний день. Так, дискотека скончилася. Додому. Ось 9 година. Завтра на занятки. У тебе еще 2 года, когда сидеться тут. Додому, кажу, тобі. Її з собою забирай, на що вони тут. Здається, час розходиться. Прабач, у гэтай шалёнай завіруся стацца ў музыкі і людзей я зусім не паспеў пазнаёміцца. Меня зовут Майя. Я Сева. Так, ребятки, салют скончився. Завтра перший звонок. Треба розходитися. Так, Сева, до побачення. Сева, только не забудьте на мое имя. Не забуду. Ну все, сышла я. Додому, кажу тобі, додому. І, конечно, в поліцейськім житті вас увесь час супроводжали наставники. І кожен з вас сьогодні може узгадати той самий перший урок і тие слови, якими зустріли вас ваші ліцейські наставники. Добрый день, шановні десятикласники. Віншую вас. Ви атрымалі щасливий квіток. Ви трапілі у чароўнае месца незвычайных магчымасцяў. Абірайце свой шлях, але не забывайцеся на тых, хто разам з вами. У добрый ліцейскі шлях. Вітаю! Вітанки, як тобі наша наставниця? Мені столькі натхнення пасля ўсіх гэтых слоў. Я хочу паспрабаваць у ліцеі ўсё, што толькі змагу. Так, ліцей гэта быццам такі
маленький інший світ, де поспробувати можна усе. Треба тільки поспіти. Мы поспеем. Ми? И ты, и я. Вось про что ты маришь больше за все. Я нікому про гэта не казала, але я мару, што калісь буду актрисою ў тэатры. Я вельмі люблю гукі сцэны, грымацца акцёраў. Але вось якія планы ў цябе? Што ты хацеў бы паспрабаваць у гэтым чароўным свеце магчымасцяў? Ну, я про гэта таксама нікому не распавядаў, але табе распавяду. Я вельмі люблю граць джаз на фортэпіана, але знайсці людзей, якія таксама хацелі гэтым займацца, цяжка. Тым менш тых, хто хацеў бы прыходзіць і слухаць гэта. Рок, рэп, поп, усе слухаюць толькі гэта. Гэта ліцэй! Ствары свой клуб, іграй толькі ж тое, што падабаецца тваёй душы. І да цябе прыйдуць, бо гэта шчыра. Я ніколі не чула, як ты іграеш, але ўпэўнена, што так жа шчыра, як ты распавядаеш пра гэта. Клуб? А гэта вельмі добрая ідэя! Здаецца, трэба ісці на занятак. Так, на жаль. Сева, нам у адзін бок, калі што. Дарэчы, а ты не забыўся на маё імя? Не забыўся, Майя. Пойдзем, Сева, пойдзем. Разам знаёміцца з гэтым цудоўным месцам. У карапузах адборны канферанс. Запрашаю дзесятак, першая магчымасць. Але трэба падрыхтавацца. Але які вобраз абраць? Якой быць? Кім быць? А што калі не спадабаюся рэжысёру? Не змагу паказаць, што ёсць яшчэ іншая я. Ну і чаго ты тут сядзіш? А эфектна вы гэта з'явіліся? Ну, як заўсёды, а інакш мы не ўмеем. А ты рыхтуешся да адбору? Тое ж самае. Я нават не ведаю, што казаць, як казаць. А хто будзе адбіраць? Якую сябе мне сёння абраць? Ну, хто будзе адбіраць, я не ведаю, але я ведаю самае галоўнае – трэба быць сабой! Але якой сабой? А што калі не спадабаюся? Ну не любиш сподобатися абсолютно усім. Пам'ятай гэта. Будь шчирий, Майя. Будь сабой. Ты маеш запрашэнне, адрас таксама ёсць. Хутчэй адказ чакае, ты будзеш значны госць. Такія вось сустрэчы часта як шанец дае лёс. Ты не саромся, сёння у нас задача, бо сёння званок скрок. Калі то праўда выбробы, дапамажы нам Бог. Не упускай мошенниц, запомняйте твоё имя. Ты сёння зможаш, гости у натоўпе, где-то той, хто вінен быць, каб заўважыць сярод всіх цябе. Гости у натоўпе сёння зможа цуд здзейсніць, дзе цябе ўжо чакае хтосьці важны. Ты будзе трэба быць, сорам зусім забудь, чакай, пакуль з цябе не зробяць суд. Ты будзеш чарзе зод, то не зусім гумор, трэба ісці сустрэч.
Няўжо хтосьці натоўпе гэта ўсё, што маю я. Пакуль гляджу, як вакол ляціць свет. Дзесьці на планеце маё месца я сваё, але яго пакуль не бачу я. Хтосьці у натоўпе гэта той, хто сёння даст шанец дабягаць зрабіць крок. Хтосьці, хто паможа табе атрымаць урок. Хтосьці у натоўпе гэта, хтосьці у натоўпе гэта, гэта праўда той, хто здолее цябе зрабіць тобой. О, Сева, як маєшся, Сапа? Митя, як я рад бачити тебе. Нейкі ти задуменний, Сева. Нешта здарилося? Пацяюся без справы, не ведаю, дзе сябе знайсці. Столькі ўсе кажуць пра нейкія магчымасці, а дзе тыя магчымасці, калі нікому ж тое, што цікава мне, больше не патрэбна. Ну, як справи з тою дівчинкою? Ну, якось подобалося тое, що ти весь час такий класичний, романтичний. Калі я бачу яе, я не магу вымавіць і слова. І тым больш, што яна прайшла адбор на канферанс таму, хто я такі побач з ёй. А мо і табе трэба было б спрабаваць? А ўвогуле, ведаеш што, Сева, я б на твоім месцы пайшоў да мяне ў алімпіядную справу. Алімпіяда – гэта твой квіток у будучыню. А то каму ты будзеш патрэбны сваёй музыкай? Можа, ты правы, Митька. Але я прынцыпова лічу, што кожны павінен ісці менавіта сваім шляхам, якім бы ён непрадказальным не быў. Тым больш, што я не такі моцны профільнік, як ты, каб алімпіяду пісаць. Тое правда, Сева. Профілік з тебе, конечно. А, вось, гляди, нейкія хлопцы. У іх музычныя інструменты ёсць. Хадзім да іх спытаем. Вось, сядай і паказвай свой майстар-клас. Калі нешта пойдзе не так, не сумуй моцна. Пішы. Усё, я пабег на зборы. Хлопцы, дазволіце? Хлопча, дзяку, канешне, але ўжо хопіць займаць час. Дарэчы, як цябе клічуць? Сева. Добра, Сева, а давай мы паспрабуем штось больш сучаснае, на патрэбу публікі. Нам якраз не хапае піяніста, і ты б нам падышоў лепш за ўсіх. Ой, ведаеце, я не люблю сучасную музыку, а тым больш граць яе на гэтым цудоўным інструменце мне ажно брыдка. Ну, табе можа і брыдка, але фанатаў такая музыка адразу збірае. Ты, малады бах, іграеш вельмі прафесійна. Таму абірай, альбо ты ідзеш да нас, іграеш брыдка і папулярная, альбо застаешся адзін, іграеш сваё. Ну, хлопча, твой выбор, як тут кажуць, ты свабодны, каб быць сабой. Ладно, хлопцы, сыходзім, няхай далей сядзіць адзін.
пачаткам лепшага чароўнага ты ёсць. Ці новая разбітая надзея. Майя, сапраўды рада? Так, я вельмі рада. Але не ведаю, што з тобой адбываецца апошнім часам. Мне нават ужо здавалася, што ты пазбягаеш мяне. Не, ніколі. Просто столькі спраў, вучоба, алімпіяда. Ты яшчэ алімпіяднік? Я?
Ну не то, як я, а ось мій сябар Мітька так, а я просто побач з ним, до речі, ось я. Сябри, який цуд, що я побачив вас тут? Може, вас цікавить математична олімпіада? Мені якраз ще 2 чоловіки і потрібно. Які смішні. Нічого не бачиться про нас. До речі, Сєва, я усе хотіла запитати, як там твоя музика? Ти спробуєш робити те, що тобі подобається? Ой, насамрэч усе тяжко. Бо як я і казав, тое, що даспадобы мне, не подобається больш нікому. А я так і не почула твоє виконання. Я мару, каб аднойчы я почула і побачила тебе з великої сцени. Хлопче, ти вельми добрий хлопець, але подумай про накірунок музичних інтересів. Мабуть, колись і на тою старую музику і прийде мода. Але коли той час прийде, ніхто не ведає. Тому ми чекаємо тебе у нас. А я чув про твої пісні на сцені. Так, я пройшла отбор. Стільки емоцій, стільки нового досвіду. Майя, ти така молодчинка! Які цудовні! Я так рад за їх. Пошли худшей, не перешкоджай. Приємного вечора. Сева, ми так довго йдемо, нема де й присісти. Я так рада, що ми поспіли, поки тут нікого нема. Тільки ти і я. І справді, який цуд, яка тишиня. Сонце зайшло. Ми зустріли заход. Сонце сіло вже, сорки ліхтаров на город напливає тишиня. Ми глядим на вид ідеальний для двоих, але шкода, що гэты двое, я и ты. Любые іншыя любіліся у ноч, але цяпер тут ёсць і ты, і я, і мы. Так не можа быць, нам цяпер любіць, а і я, і ты, на жаль, змарнавалі гэту ноч. Кажеш, що дарма, але готова я кинуть з тебе викрик эту ночь. Так ты милый был, вставал, костюм носил, але тебе кохать не буду я. Для інших всіх дівчин цудовний шанець був зустріти ось так свою любов. І тут закохаться, але тебе я не кохаю. Не шкода, І мене ти не кохаєш. так і ёсць Поруч со мною не прочь, як шкода таку ноч.
Розповіді, кого зустріли по дорозі. Юрай запросив нас на баскетбольний турнір на наступному тижні. Ну, по-перше, ён запросил только меня, а по-другое... Я запрошую вас всіх. Обіцяю, ви такого ніколи не бачили. Так, сябры, часу няма нам, треба бегчы. Да поспеем мы, даже нормально развітаться. Майя, худшей! І не приспішуйте їх. Уже час, Так, нас уже чекають. Так, вам треба йти. як хутко все. Так не хочеться розходитися. Побачимося. На наступному тижні? Так. Майя, час сходить? Час. О, цудоўна, што я цябе зноў тут сустрэла. Карацей, ёсць для цябе прапанова. Паслухай мяне і зразумей верна. Раз в месяц трэба ехаць у Бялюстку. О, добрый день. Всех поздравляю с праздником. Вы знаете, в этом празднике есть, что-то такое веселое, безусловно, потому что вы свои приобретенные знания сможете поднять на новую ступень, усовершенствовать поступки в вузы. Но есть, конечно, и какие-то грустные оттенки, потому что человек по натуре консерватор, и, конечно, ему не всегда легко уходить из такого, что ли, приятного, комфортного состояния выходить. Поэтому определенная грусть, конечно, есть. Я исходя из этого и решил в своем музыкальном номере объединить грустную и веселую часть, но закончить, конечно, постараюсь весело. Вот.
Слухай, у нас тут хутка адбываюцца зоркі ў рукаве. Вось, і ты казала, што ў цябе ёсць нейкі знаёмы там музыка. Ён нам вельмі патрэбны зараз. Так, дык вось жа ён, Сева, глядзі, якая цудоўная магчымасць. О, дык гэта ты цудоўна. Я тебе запишу, так? Что? А Почекайте, яшчэ мы надрукуем пра табе артыкул у руках як пра выдатнага віртуоза. Что вы кажете? Якія руки? Не могу я. У меня іншыя планы. Але якія планы? Ты ж чакаў менавіта гэтага, тая самая магчымасць. Мне уже поступила прапанова. Якая прапанова? Той бэнд запросил мяне да сябе. Але ты адмовіўся, бо гэта не тое, што хацеў бы рабіць ты. Хто ведае, што хацеў бы рабіць я? Гэта нарэшце цудоўная магчымасць выступаць, быць папулярным. Ну, ведаеш, даражэнькі, папулярнасць яна як мода, хутка сыдзе. А шчырая даная творчасць гэта тое, што застанецца з табой назаўсёды. Тым больш, што такая магчымасць і ў ліцэі. Так ці інакш, ліцэй скончыцца, а тое, чым займаюся я, гэта крок кудысьці далей, у маю уласную будучыню. То бок, цябе амаль не будзе побач? Так, А як жа ліцэй? Ты распланаваў усё? я распланаваў усё да выпускнога. Ты распланаваў усё, акрамя нас. Акрамя нашага апошняга званка і нашага вальса. Вальс? Так, Сева. Але не хвалюйся. Я ўжо маю запрашэнне на вальс. Запрашэнне? І нават не сказала мне? Я забылася. З кім жа ты плануеш танчыць вальс? Дакладна не з тым, хто хоча з'ехаць ад мяне. І нават не абмяркоўваў гэта са мной. Так жа, як і ты не сказала мне нічога пра вальс. Гэтак нічога не вырашыла, Сева. Ты б таксама з'ехаў, як робіш гэта цяпер. Але не хвалюйся. Я сыду першая, каб табе было б прасцей збегшы. Сябры, ад невыказаных словаў робіцца столькі памылак, але ўсе мы людзі, кожны мае права на памылку, але таксама мы можам взяць за яе адказнасць і выправіць яе. І раз, два, три, раз, два, три. Прабачце, што рабіць, калі збіўся? Ты ўвогуле, калі нічога не атрымоўваецца. Дзеці, галоўнае не хвалявацца. Калі штосьці ідзе не так, як запланавана, проста пасміхайцеся. Так, пачынаем танчыць.
Сева? Ну як вам гульня? Сева, Майя, не молчите! Што гэта за чемодан? Нехта з'язджае? Цішэй вы, цішэй! Я рада бачить тебя, Майя. З'язджаєш? Так, я закрою все занятки так до выпускного. Меня, Майя, не будет тут. А калі ты... Уже сегодня. Зараз. А у меня спектакль праз 2 тыдні. Сева, калі у тебя будзе час, прыходзь, калі ласка. Прыходзь. Сябры, ну як вам гульня? Я ж обяцав, що такого ви ніколи не бачили. Мы пойдем, як домовлялися. Майя, у меня нават есть дозвол на актовую. Специально для тебя выбивал. Твоя репетиция будет на высшейшем уровне. Так, Сева, прабач, мы домовіліся, што дзяўчаткі Юрась, яны паслухаюць мой выкананне, каб я паспела парэпетаваць. Нічого страшного. Нічого. Бо і у мяне праз 20 хвилин цягнік. Мне трэба ісці. Так. Хвілінку. Сева, што будзе далей? Далей ты шыкоўна выступіш у спектаклі, станеш неймаверны вальс, апошні званок, а далей жыццё такое, якое яно будзе і дзе яно будзе. Не, Сева, што будзе з намі? Мы будзем бачыцца. Прыходзь, калі ласка, на спектакль. Я буду чакаць цябе. Я буду шмат ездзіць. Я паспрабую. Сябры, неяк у вас сумновато. Дайте ж мне магчымасць павесяліць будучую актрысу Майя. У нас яшчэ ёсць час, каб парэпетаваць. Мне сапраўды трэба ісці. І мне. Спадзяюся, гульня табе спадабалася. Цяжка было не заўважыць, так? Можа, сустрэнемся, пашпацыруем на днях. Майя? Ты ввогуле слухаеш? Так, напэўна. Життя так шмат. Життя треба прожить. Хворобу прохворить і хутку таксовку. І самоліт, що у віку не зможе прожити. Життя так шмат. Ми життя треба їм прожити. Хворобу прохворить і хутку таксовку. І самоліт, що у віку не зможе приземлитися. Ми юнаки, і ми хочемо крутитися. День і ніч. А зімі змена полюсов, і тонкий лед під снегом, і перший програш, і перемога, і поцілунок, що серце розоб'є. Нехай сябры не пакідаюць табе непажаданых слоў. Бо вся пашана і каштоўнасць трымаецца ў самым сэрцы іхніх моў. А цягнікі, вакзалы і вялізы яны напрост хаваюць романтызм штодзённых адпраўных квіткоў у адзін канец, у вёску, поле, мілы дом. А можа также ў іншы горад, насустрач іншым цягнікам, сябрам, тым згубленым гадзінам, вітанкам, новым адчуванням, старым размовам, толькі што праз тэлефон. І не канец, не страта тое будзе, бо новая валіза ўсё мчаць. Праз новы свет, ружовы, акалічны, далячынь, у раздарожжы пад нябёсамі, імкніла імпэтна сустракаць цябе. Вялікімі далонямі абдыме іх вялікі свет. Зайграе бліскутам і жоўтымі калёрамі бурштын вачэй і рэкі кроў, вены падзей. Зазяе сонца, знойдзецца каханне. І будучыня ўжо не безнадзейна. Я ведаю, то не канец жыцця. Я шчыра веру, то і рух, то дыхае сцяна. А
крылами, што ляціць, хай ён на сантыметр ніжэй ступні, і роўна, што імчыць насустрач. Хай лепш ужо ўсе плоты ён зруйнуе, чым чалавека закране. Калені ў чырвоны колер хай фарбуе. А можа лапку нам да плёну, манету, нітку, што яшчэ? І кулі, хай тыя лепш не вылятаюць, і не ўзрываецца метро. У жыцці я ведаю адно, што ніц не ведаю, але жыцця так шмат, жыццё варта пражыць. Таго я вам жадаю. Тягник межрегиональных линий кодов класса из Барановича отправляется простейший клиент в другой платформе. Снова съезжать. Сева, что такое? Что, ты стомился? Коли есть некие проблемы, то кажи. Да не, все нормально. Все нормально. Ну ладно. Карасей, шукай тут, я зараз побегу поезжу. Уже амаль другі тиждень гастролів. А як там Майя, Мітя, якого стільки не бачив, якого так само не попередив. Кого ти тут не бачив? Мітя? Що ти тут робиш? Ти так, ведаєш, шукаю по всій Білорусі свого сябра, який збіг невідомо куди і не відказує на повідомлення. Пробач, це правда не пригоже з моєго боку. Я хотіла написати правда, але амаль кожний цей концерт нема часу навіть згадати. Ти все нормально, розслабся, я не кружуся. Але, може, все ж таки розтлумачиш, чому ти вирішив грати з гэтым бендом? Ну, яны кльовыя. Аргумент, конечно, не поспрачаешься. Ты і сам все розумієш. Гэта мой шанец нарэшце стаць кімсьці у свеце музыкі. Так, але популярнасць ніколі па-сапраўднаму цябе не хвалявала. Але я буду граць перад людзьмі. Ты і так мог гэта рабіць. Але мяне ніхто не слухаў. Так, але цяпер буду слухаць не цябе, а тую жудасную музыку, якая па сутнасці сваёй нават і табе самому не падабаецца. Але гэта ўсё яшчэ музыка. Я ў сваёй талерцы. А ведаеш, Мітя, а можа ты і правы. Я не павінен быў кідаць тое, што нашу ў сваім сэрцы. Я кінуў Маю, і вось што мяне больш за ўсё забівае. Чаму яна цябе так лёгка адпусціла? Дакладна, ты ж вырашыў проста знікнуць і папярэдзіць яе перад фактам свайго ад'езда. Ну што, непрызнаны геній, усё ж усё можна выправіць. Але што мне рабіць? Ой, якім лёсам творчылі ты сюды завітала? Вітаю, мы з вязанкі, у нас цягнік затрымаўся. Зараз бежим у ліцей, поглядеть на виступ Маї. Стоп! Сева, що ти тут робиш? Ён у нас цяпер у бэндзе, ездзіць па гастролях, вырашыў браць папулярнасць замест кахання і музыкі свайго жыцця. Дык што, ты нават не прыйдзеш на канферанс? Я не ведаю, цягнік адпраўляецца праз пару хвілін. Воу, ребят, колькі ж вас тут сабралося? Сева, нам трэба хутка ехаць. Ведаеш, даражэнькі, в маёй жыцці ёсць такая гісторыя. Мой дзядуля быў вялікім аматарам песняроў. Ну, вы ведаеце, у тыя часы у песняроў заўсёды быў солдат, і квіткі немагчыма было набыць. А ён атрымаў адзін квіток. І ён не пайшоў на канцэрт. Бо ў маёй бабулі тады былі вялікія праблемы. Яна пачынала новы этап у жыцці, і ёй патрэбна была падтрымка. І паміж песнярамі. І мой бабуля, мой дзядуля адправіў мою бабулю, бо ён кахаў. Ён па-сапраўднаму кахаў. Ідзі сваім сэрцам, Сева. Слухай, Сева, ты файны хлопец. За гэты час мы з табой добра пасябравалі. Таму, як свайму сябру кажу, зрабі сябе шчаслівым. І тады атрымаецца іншых зрабіць крыху шчаслівейшымі. Але...
Але концерт вось-вось пачнецца. Ну и что? Мы так само спазняемся, а коли ты будешь тут стоять, докладно не поспеешь. Таму я прапаную нам бегчы. Паважаныя ліцеісты, калі ласка, прыбярыце свае мабілкі і пастарайцеся не выскокваць з крэсла. Я засил, указил, уникая, на шляпе попросил, слова такой усмешкой, старый меня мастил, и жестом равнодушным для жертвы запросил. Эй! Пусть я дома, если я не отмолвлю, я не отмолвлю. Эй! Но твоя история, не хочешь расскажу, коли хочешь расскажу, коли хочешь расскажу. Сидела за столом, здесь сидел на сухом, попадал на селоком, что не масел живем, здорово воровод, что подобается ему подгадывать волком. Пусть я дома, если я не отмолвлю, я не отмолвлю. Но твоя история, не хочешь расскажу, коли хочешь расскажу, коли хочешь расскажу. Волосы ночи заволи подобрал, старый ночь не рад подсказать, коли только полюбуйся, сидели на боку, забрызгают тебя, поле забрали. Пусть я дома, если я не отмолвлю, я не отмолвлю. Твоя история, коли хочешь расскажу, коли хочешь расскажу, коли хочешь расскажу.
Толькі я і ён праз некалькі хвілін. А калі ён не прыйдзе? Усё мае, толькі не хваліся. Даражэнькая, ты цалкам як? З чым дапамагчы? Так, здаецца, што ўсё добра, але я ўсё ж хвалюся. А Юрась, ён ужо ў зале? Ну мы ж дамовіліся, што ён будзе тутака з намі. А можа наша Мая не толькі Юрася чакае пабачыць сярод гледачоў? І добра, што Юрай з намі. Мая з ім добра. Хоць якая-небудзь падтрымка ў такі цяжкі час. Гэты хаця б не з'едзе, не папярэдзіўшы. Як Сева. А вось і мы яшчэ паспелі. Ну што, гатова? Так, дзякуй. Але вельмі страшна, першы выхад, здаецца, што ўсё... Нічога, што-небудзь атрымаецца.
Ты так кажаш, быццам тобі зусім абыякова што са мной. Ну, чаго так адразу, абыякава? Я намагаўся, наколькі ўмею быць побач, але ты моцна вырасла за гэты час. Глядзі, чаго дасягла сама. Не без тваёй падтрымкі, сам жа кажаш. Але мы абодва ведаем, каго ты насамрэч чакаеш пабачыць в зале. Выбачай, я дойду на секунду. Конечно. Майя, у тебя личные хвилины. Женька, ось-ось, і твоя мара здійсниться. Пам'ятаєш, з яким блеском в очах ти сюди прийшла? Так, ти пройшла такий шлях у ліцеї. І навіть змогла зберегти гэты блескат. Так, але а Юрась, ён уже прийшов? Мы про образы, а яна нам про гарбузы. А дзіўна, што цябе зараз павінна турбаваць гэта сцэна, а що астатняе гэта лухта. Так, сапраўды. Я дайшла до сваёй мары, не гледзячы ні на што. Ліцей дае добрыя магчымасці. Галоўнае быць верным сабе, быць упартым і карыстацца тым, што дае табе лёс. Усё, Майя, заля цябе чакае. Так. Ты зяешь только для меня. Город-зор, я помню слова все твои. Не разумею, храни я, может, без тебя и без надежды. Теперь свет мой и тепло уж с тобой. Город-зор, есть речь, якою хочуть всі. У городі зор знайти галовне я є. Любов, чого ми хочемо, гэта вічна ёсць любов. Зустріч, Пустых танець, танучка, гости ваша, не отчувать страх, а так не бывает в добрых фильмах. Голос скажет, я тут, я буду с тобой. Не важно, куды вядзе шлях, пакуль у вачах і в словах порыв любові моцных. Сердце б'ецца тук-тук. як застаться нам тут. Город-зор, ты колькі зможеш ще свяціць. Город-зор, Настолькі вечным зможаш быць. Ну вось, і скончыліся гэтыя цудоўныя 2 гады. Мы прайшлі такі шлях. Сталі сапраўднымі зоркамі. Як добра, што ў выніку мы ўсе апынуліся разам. Пераадолелі ўсе цяжкасці. А галоўнае, пераадолелі сябе. До речі, ви зауважили, як ми всі моцно змінилися? Так, ви усі виросли. Ліцей – гэта гісторыя пра сталення. І добра, што ви гэта зауважили. Не забудьтеся падзякаваць тым, хто выхоўваў вас, быў поруч з вами і заўсёды падтрымліваў. Нашим ліцейським батькам. Ім таксама, але галоўнае нашим настаўнікам. Я не нам самое важное, що все ви робите. Ведаеце, мы сапраўды вас любім. І часам гэтую любоў не пісаць словамі. А мне заўсёды казалі, калі цяжка казаць,
спявай. Не бояться вічно удячний, не завсёды запомнімо. Дякую тим, хто марить, варіати, які називають. Дякую за серце. Я часом вертаюсь туди, де я шальоний дні, де ми без усмішку щиро. Што гэта зрабілі яшчэ раз. Ведаеш, Сева, калі б не ліцэй, мы б не сустрэліся. Калі б не ліцэй, мы б не дабіліся ўсяго гэтага. Калі б не ліцэй, Не было б і нас. А ці ёсць жыццё пасля ліцэя? не ведаю, я нават і не ўяўляю сябе без яго. Гэта у прамым сэнсе мой дом. Але ліцэй скончыўся. Наш ліцэй скончыўся. Але жыццё скончылася. Наперадзе яшчэ вялізны дзівосны свет, дзе дакладна ёсць месца для цябе, мяне і для нас з табой. Так, сапраўды, як бы не было цяжка ісці, цяжэй за ўсё сыходзіць. Няхай гэтыя 2 гады пакінуць за сабой толькі самае добрае і цёплыя ўспаміны. Так, не трэба сумаваць, што штосьці прайшло. Трэба радавацца, што гэта было.
Что застанется, коли сыдем мы усе? Что застанется, коли ветер развеял все? Что застанется, коли скончится ўсё? Только любовь! Сходит с ума весенний ветер теплыми ночами. На мне вопрос ответил, что за кричаний день воспоминаний полон. Все друзья с тобою чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, светлые грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям дарим розы. И все-таки сложно, тебя не позабыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют все зоны учебники. Фото ты снимаешь, первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, процессы грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям дарим розы. И все-таки сложно, тебя не позабыть. Но мы протягиваем церемонию узнагародження и от военных баталий переходим до творчих и интеллектуальных. Першая номинация «Мегамозг». Вы догадались, что это за номинация и кто ее обладатель? Это клуб «Что, где, коли». Мы просим на сцену подняться Владимира Шабана, Мария Чорт, Ангелина Мацкевич, Максим Заморин, Софья Шукович, Анастасия Додатко, Игорь Игнатенко, Матвей Шешуков,
інтелектуалів. Дякую велике, займайте своє місце у залі. Наші наступні зорки – газета «Руки», майстер слова Софія Кулікович, Пауліна Баранська, Аделіна Абедеджі, Злата Якимчик, Капіталіна Бадвіцька, Олександра Корзун, Олександр Шиян, Зарина Шадринская, Светлана Тарасевич, Катерина Сидорова, Мария Панькова, Ксения Морозова, Алексей Ляхович, Вероника Краснобаева, Ганна Зенченко, Юлия Трифанович, Як ви здогадаєтеся, це люди, які створили наш величний такий сродок масової інформації, газета «Руки». Подякуємо майстрам слова. Дякую. Дякую, великі дівчата і хлопці, займайте своє місце. А ми переходимо до номінації «Золотий кадр». Це наші дизайнери і фотографи. Ульяна Щасная, Софья Романенко, Соня Криволапова, Дарья Коваленко, Дякую великі. Будь ласка, спускайтеся до своїх. Шоєм. Зорки ліцейської сцени. Анастасія Місєвич, Ганна Наумович, Ульяна Некрашевич, Евгения Андреева, Ганна Ашуйка, Сергей Баранов, Дарья Беркутова, Милана Будай, Мария Бурналева, Артем Васильев, Виктория Галушка, Дарья Груб, Владислав Гузалевич, Полина Давыдова, Анастасия Дорошкевич, Елизавета Станевич, Илья Иванов, Анастасия Икбулаева, Леонид Кожаневский, Александра Кочеткова, Ганна Климович, Мария Козич, Федор Конов, Ксения Порци, Александр Кошель, Александра Кудрашова, Александра Ляшевич, Олеся
Павловская. Марина Плюта. Мария Садовская. Алексей Самуйлик. Елизавета Сямашко. Иван Хованский. Глеб Хомич. Максим Чалы. Доминика Шумская. Серед зорок ліцейської сцени у нас є ще й удільники нашого YouTube-каналу, який, до речі, був узнагороджений, отримав премію, узнагороджений як найлепший медійний, як найлепший медіаресурс Білоруського державного університету. Ми маємо таку узнагороду. І ось. А кроме того, яны ще вельми творчі, і у них буде по 2 грамоти, бо яны, як зорки ліцейської сцени і як удільники YouTube канала, зараз будуть запрошені на эту сцену. Юлія Журавель, Вероніка Краснобаєва, Софія Романенко, Вікторія Млечко, Станислава Харитонова, Анастасия Савельева, Алина Януш, Ульяна Счастная, Владислав Шкадун, Полина Царова, Александра Корзу, Катерина Дятлук, І яшчэ зоркі ліцейської сцени наші міми. Захар Абдусаламов, Ульяна Фролова, Константин Амбражевич, Рита Єрмалкевич, Олександр Дрозд, Дар'я Будкіна, Дар'я Лях, Денис Ліпканов, Ягор Бардашевич, Алина Заремба, Юлия Резун, Владислав Волчек, Ксения Альпина, Дякую, поважанные зорки. Не хапаю у нас уже места на этой сцене. Коли ласка, займайте свои места в зале. Зорки аматоры зимового саду. Злата Яхимчик,
Криволапова. Аделина Дедечи. Диана Адамович. Катерина Лобанова. Ангелина Матюшона. Капиталина Подвицкая. Софья Царенко. Еще раз дякую нашим зорочкам. Будь ласка, займайте своє місце. І нарешті самые. Самая спортивная лицеистка Полина Царова. Самый спортивный лицеист Максим Камына. Самый танцевальный лицеист Артем Абрамчик. Самая танцевальная лицеистка Дарья Груб. Самая стылевая лицеистка Алина Заремба. Самый стылевый лицеист Егор Барташевич. Самый технарный гуманитарий Илья Яковлев. Самый гуманитарный технар Денис Лепканов. Самый мемный лицеист Владислав Полторацкий. Авторские номинации «Усё яшчэ торт» Дарья Коваленко. Многогранный талент Соня Криволапова. Майстер хореографии Анастасия Савельева. Майстер хореографии Дарья Лях. Огонь у сердце Денис Лепканов. Невычерпальный ресурс Паша Дядков. Творчая богема Катерина Сидорова. Творчая богема Капиталина Подвицкая. Самый лицейский лицеист Александр Дрозд. Самая лицейская лицеистка Капиталина Подвицкая. І нарешті у номінації «Ліцейський домовик» узнагароджується
Александр Дрозд. И дозвольте передать нашему домовику конверт, у яким ён знойде ім'я і прозвище нашого наступного домовика. Ну, ми покидаємо ліцей, але ліцей вже ніколи не покине нас. Ми за 2 роки обрали тут такий власний світопогляд, який включає в собі добротню, інклюзивність, допомогу іншим, зрозуміння проблем інших. І я хочу спросити об одним. Давайте нести цей світопогляд усім людям вокруг нас, навіть тим, хто не має ніякого дочинення до ліцею. І тоді увесь світ буде одним великим ліцеєм. І я вірю, що покуль б'ються наші серця, по всій Білорусі, де во всім світі буде вічно гонорливо гучати. Віват ліцей! Так, ну все, привіт, давайте. Дякую нашим самим-самим. Ну, у нас тут Оскар. И тут такими золотыми литерами написано, что наступным домовиком лицея Белорусского державного университета 2024 года, 2025 становится Богдан Шнир! Ой. А не надо, ну ладно. Але ну, перед тим, як передати вже на 100% эту повинность, я б сказав, нужно запитати у Богдашки, а які ти ліцейські традиції ведаєш? Богдашки. Ну, глядите. Почнем з вербоверства, самой стабильной ліцейської традиції. Ну, усе починається з колу карапузи, конечно. Потім салют карапузи. День наставника, тур стяжина. Потім візитовки. Імпрези Лери Микитовны на Зорцеве. Есть такое шматно. Лера Микитовна наша особная традиция. Потім Новий год, новогодній спектакль, конференц. День народження в ліцеї з усіми його урочистостями. Міс ліцей, гукання весни. Потім апошній дзвонок і випускний. Ну я лічу, що я, видатник просто, ботом. Тому, а потримайте мікрофон хтось, будь ласка. Ходіть сюди. Дякуй! Віват ліцей! Ну а зараз зробимо те, для чого ми тут зібралися, дадим апошні звонок у гэтым годзе. Богдан, сподіваюся, ён не розвалиться, я в тебе вірю. Давай! Шановне господарство, Богдан Шніп! Дякую велике Богдану, дякую всім, хто голосував, але зараз наші наставники.
просто не маю права закончить этот вечер без Леры Никитовны, нашего матриарха лицея. Лера Никитовна! Только что отвидела. Дорогие наши сябры, наставники ліцея вітають вас і віншують з судовним святом опошнього звонка. Татьяна Павловна, только что мы поглядели видео про наставников. И я думаю, кольки можна вже здивлятися, які ж наші наставники чудовні. Так, сапраўды, наши наставники не толькі профессионалы своей справы, але вельмі творчыя особы. Так, ребята? І зараз для всіх присутних у этой залі Для наших дорогих выпускников выпуска 2024 подарунок от наставников. що сказала, саме головне, сьогодні просто пощастило нашим выпускникам, что специально для вас выступление еще нікому невідомого вокально-інструментального ансамбля «Ми з 80-х» під керівництвом директора ліцея Тетяни Павловни Мамчук.
будем мы вас помнить и любить щиро, верим, знову ми зустрінемося усі, але зараз обіцяйте заховати себе. Ну, а зараз традиційне ліцейське морозиво.